Аб актуальным за хвіліну. Келах, калі не сёння, то заўтра ўжо ў Менску. 2007 год, авальны кабінет, прэзідэнт Буш паказвае на сваё крэсла і пытае прадстаўнікоў беларускай апазіцыі. Што б вы рабілі па Беларусі, знаходзіце ў гэтым крэсле? Мой адказ у 2025 годзе. Першае. Прызначыць Келага спецпрадстаўніком не толькі па Украіне, але і Беларусі. А па-другое, пачаць рэалізацыю будапешцкага мемарандума. Першыя крокі — вывад ядравай зброі і расійскага кантынгента з Беларусі. Магчыма, у абмен на прызнанне, міжнароднае прызнанне Беларусі як нейтральнай краіны. Трэцяе — вызваліць усіх палітвязняў, астанавіць рэпрэсіі. У абмен на зняццё санкцый. І апошняе — круглы стол. Па яго выніках бяспека у абмен на свабодныя сумленныя выбары. 4 прапановы, 4 крокі.